У адной з вёсак у Белавежскай пушчы давялося мне пабачыць вось такі дыван, который у мяне зараз за спіной. Ён вельмі незвычайны. Я так мяркую, што недзе паваенны прыкладна. І ён у многім паўтарае сюжэты маляваных дываноў, которые рабіла Алена Кіш. Тут вельмі цікава паказаныя звяры, алені, матылёчкі нейкія, расліны. Я так думаю, што вось гэта дзік, а гэта такая птушачка чароўная. А вось тут конік. А вось гэта, ну слухайце, ну напэўна, гэта які-небудзь слон альбо нават мамант. На каго падобны гэты звярок, ну цяжка сказаць, можа якая-небудзь кенгуру. А вось тут, канешне, леў, бо як без льва можа быць. То бок абсалютна магічныя нейкія малюнкі, абсалютна райскія сюжэты на гэтым дыване адлюстраваныя. Я проста не магу прайсці міма, каб пра яго не расказаць, бо такога цуду я раней не бачыла. Вось тут яны і птушачкі, і львы. Тэхніка выканання гэтых малюнкаў, ну, трохі падобная да набівання фарбамі, але робіцца голачкаю і каляроваю ніткаю. То бок у голцы з вострага канца яшчэ ёсць такая дзірачка адмысловая, і праз яе працягнута нітка. І вось так прабіваюць, выцягваюць наверх, нібы касічкай так накладаецца малюнак. Для мяне гэты дыван стаў вельмі натхняльнай рэччу, і я думаю, што паспрабую нават намаляваць што-небудзь падобнае, бо такі цудоўны край там адлюстраваны, што хочацца ў ім пабываць.